Хвала Христу, всіх вітаю. Сьогодні з вами я, ксьондз Антон. Розважаємо над Божим Словом, якое припадається на гэтую четвертую неділю Великого посту. Дозвольте на початку зачитаємо Євангелие. Зачитаємо коротейший уривок Євангелія. Євангелія паводле Яна. У той час, праходзячы, Езус убачыў чалавека сляпога ад нараджэння, ён плюнуў на зямлю, зрабіў са сліны гразь і памазаў гразю вочы сляпому. І сказаў яму: «Ідзі, абмыйся ў купальні Сілаам», што перакладаецца «пасланы». Той пайшоў, абмыўся і прыйшоў ведушчы. А суседзі, тыя, хто бачыў яго раней жабраком, казалі: «Ці не той гэта, які сядзеў жабраваў?» Адны казалі: «Гэта ён», а іншыя: «Падобны да яго», а ён сам сказаў: «Гэта я». І павялі яго таго, што нядаўна быў сляпы, да фарысеяў. А ў той дзень, калі Езус зрабіў гразь і адкрыў яму вочы, быў шабат. І фарысеі зноў пыталіся яго, як ён стаў бачыць. Ён жа сказаў ім: «Гразь паклаў мне на вочы, я абмыўся і бачу». Тады некаторыя з фарысеяў казалі: «Не ад Бога гэты чалавек, бо не захоўвае шабату». Іншыя казалі: «Як можа грэшны чалавек чыніць такія цуды?» І падзяліліся яны. Зноў жа кажуць сляпому: «А ты што скажаш пра яго, бо ён адкрыў табе вочы?» Той адказаў: «Гэта прарок». Сказалі яму ў адказ: «У грахах ты ўвесь нарадзіўся, ты яшчэ нас вучыш?» І выгналі яго прэч. Езус, пачуў, што выгналі яго прэч, знайшоў яго і сказаў: «Ці верыш ты ў Сына чалавечага?» Той адказаў: «А хто ён, пане, каб я паверыў у яго?» Езус сказаў яму: «Ты ўжо бачыў яго, гэта той, хто гаворыць з табою». Ён жа сказаў: «Веру, пане», і пакланіўся яму. Як бачым, прыпадаецца ўрывак пра чалавека сляпога ад нараджэння, якога Христос аздараўлівае і звяртае яму зрок. Ну і першае, на што звяртаем увагу, гэта, канешне, фарысеі, которые не хочуць прымаць гэты цуд, які здзяйсняе Христос, па прычынам. Першае, тое, што Езус робіць гэта ў шабат. Вось яны яго асуджаюць, тое, што ён гэта ў шабат зрабіў. А другая рэч, гэта тое разуменне, што гэта чалавек хворы, значыць, ён грэшны. Вось. Бо у габрэяў было такое меркаванне і такі падыход, што як чалавек хворы, то ён грэшны, маюць грахі, за нейкі грахоў гэта церпіць гэтую хваробу. Альбо як ад нараджэння хворы, то значыцца гэта грахі яго родных, ягонага пакалення, вось, за якія таксама ён церпіць. Ну і таксама для іх гэта непрымальна. Вось. Ну і бачым, і так скажам, што вобраз сляпога у гэтым Евангелі — гэта вобраз грэшнага чалавека. Гэтая слепата — гэта нейкая такая, якая ёсць у нашым сэрцы. Часамі чалавек гэтай слепаце жывець, і можна назваць гэта такой скамянеласцю сэрца. Вобраз сляпога — гэта вобраз грэшнага чалавека. Фарысеі глядзяць на гэтага сляпога, не вераць у гэты цуд, не прымаюць гэты цуд. І можна гэта параўнаць з такім нашым падыходам, грэшным, неправільным, з якім мы ставімся да іншых людзей. Асабліва да грэшных людзей. Справа не толькі ў асуджэнні, там, абгаворы, але справа ў тым, што часамі мы кажам, што вось гэта-то ўжо ўсё, без шансаў, ён ужо не навернецца. Ён ужо такі грэшнік, што ён ужо не зменіцца. Так, по-простаму кажучы, ставім крыж на іншым чалавеку, да, што ўжо не мае шансу да змены. Часамі можам так і пра сябе казаць, што вот я настолькі ўжо грэшны, альбо грахі так укараніліся ў маё жыццё, што вось я, напэўна, ніколі з іх не вызвалюся. Можна гэта так назіраць, калі парафія невялікая, і прыходзіць чалавек, который не хадзіў да гэтага часу да касцёла. Скажем, новая асоба з'яўляецца, пачынаюць удзельнічаць у святых імшах, а калі яшчэ гэта чалавек, якога ведаюць, і ведаюць ягонае жыццё, што ён так і так паступаў, што жыў нягодна, што жыў у грахах, а тут змяняе сваё жыццё, то па-рознаму людзі да гэтага ставяцца. Хтосьці здзіўляецца, хтосьці кажа, не можа такога быць, каб ён пачаў хадзіць да касцёла, а іншыя асуджаюць і кажуць: «От, ён так і так жывець, альбо так і так жыў, а вы ведаеце, а вы знаеце».
Поэтому это такое есть ставление, наше человечее ставление, что мы часто закапываем человека, не даем ему шанс, что он выправится, что он навернется. І тут на думку адразу прыходзіць слова, якія сёння пачулі ў Евангеліі, калі фарысеі кажуць гэтаму сляпому, які ў нейкай ступені пачынаюць іх павучаць, што Езус сапраўды гэта не проста чалавек, а яны кажуць яму: у грахах ты ўвесь нарадзіўся, ты яшчэ нас вучыш. То есть такое поўнае асуджэнне гэтага чалавека, адкіданне. Так як я сказаў, гэта нашае такое чалавечае меркаванне, наш позірк чалавечы. А ў сённяшнім першым чытанні мы пачуем такія словы, што Бог глядзіць на нас не так, як глядзяць людзі. У першым чытанні у кнігі прарока Самуэля адбываецца абранне на караля Давіда. Спадзяюся, што добра ведаеце этот урывак, калі Самуэль прыходзіць да Эсея, які з'яўляецца бацькам Давіда, і на пачатку Самуэль убачыў Эліява, сына Єсея, який быў прыгожы, моцны. Вось, ну і думаюць, што вот, напэўна, пан яго выберыць. Ну, вось, бачым, Самуэль па-чалавечы глядзіць. Але Бог адказвае Самуэлю і кажа так: я не гляджу, як глядзяць людзі, бо чалавек бачыць тое, што на відавоку, а пан заглядае ў сэрца. І сапраўды ёсць так, што Бог глядзіць на нас іншымі вачыма. Не так, як глядзяць людзі, альбо не так, як я гляджу сам на сябе. Які гэта позірк Бога? Гэта, напэўна, позірк, які не асуджае. Это позірк, які не хоча закапаць чалавека, ну, канешне, у такім пераносным значэнні. Это позірк, які дае шанс чалавеку. Як бачым, гэта позірк у сённяшнім Евангеліі, які аздараўлівае чалавека. Таму што Бог заглядае ў глуб нашага сэрца. Ведаеце, сапраўды ёсць так, што нашае сэрца, глыбіні нашага сэрца, яны вядомыя толькі мне і Пану Богу. Вось. Я лічу, што час Вялікага Паста – это час, калі мы павінны дазволіць Богу увайсці ў сваё сэрца. Вельмі цудоўна, бо сэрца ёсць сумленне, так скажем, і вельмі цудоўна пра сэрца, пра сумленне кажуць катэхізіс каталіцкага касцёла, там сказано так, што сумленне – это месца, дзе чалавек сам насам сустракаецца з Панам Богам, голас якога гучыць у ягоным сэрцы. Так цудоўна пра гэта сказано, сапраўды так ёсць. І ведаеце, ось праблема фарысеяў у сённяшнім Евангеліі была менавіта ў гэтым, што не дазвалялі Богу увайсці ў сваё жыццё, ў сваё сэрца. Яны думалі па-чалавечы, яны глядзелі па-чалавечы, але не хацелі паглядзець на гэтае сляпога вачыма Божымі. Ну, а вобраз сляпога – гэта вобраз таго чалавека, як бачым на заканчэнні гэтага Евангелія, ёсць вызнанне гэтага сляпога, што ён паверыў у Хрыста. Это вобраз чалавека, вядома, хвароба слепаты, але мы тут маем вымярэнне і значэнне духоўнай гэтай слепаты, гэта нашай грахоўнасці. Вось і вобраз гэтага сляпога – гэта той вобраз, калі Бог уваходзіць у грэшнасць гэтага чалавека і вызваляець яго, ачышчаець, аздараўляець. І пасля вось сляпы кажуць: пане, я веру. Вось, я веру. Таму спадзяюся, што час Вялікага Паста, які ўжо маець сярэдзіну, таксама дазволіць нам, каб мы маглі перажыць тую асабістую сустрэчу з Богам у нашым сэрцы. Каб таксама мы паглядзелі на іншага чалавека вачыма Божымі. Не вачыма людскімі, якія часамі асуджаюць, не прымаюць яго, не даюць шанс на навяртанне, але вачыма Божымі, якія сапраўды даюць надзею, вочы, якія ёсць поўнай любові і міласэрнасці. Поэтому жадаю таксама ў час гэтага Вялікага Паста перажыць такое асабістае спатканне з Богам у сэрцы, каб гэтае сэрца наше аздаравілася, ну і таксама убачыць іншага, які варты навяртання, які мае шанс на змену і на духоўнае ачышчэнне ў гэтым свеце.
Дзякуй усім за ўвагу. Можна дзяліцца падабайкамі з гэтым, можна ставіць падабайкі пад гэтым відэо і дзяліцца з іншымі. Хвала Христу! Хвала Христу! Рад, что вам понравилось это видео. Община Мужчины Святого Иосифа хочет и дальше развивать свои интернет-проекты. Сайт, YouTube-канал, Instagram, TikTok. И вы можете в этом помочь. Будем благодарны за лайк под видео, репост своим друзьям. Будем признательны за пожертвования. Как сделать пожертвование, узнаете по ссылке в описании под видео. Во вкладке о канале, а также отсканировав QR-код. Также можно воспользоваться функцией спонсорства от YouTube. Ваши замечания, идеи, предложения пишите в комментариях. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Спасибо за молитву и помощь. С Богом!